Я з той краіны, дзе рвуцца з долу тугія стрэлы хвой карабельных, дзе белагрудыя над вадою стаяць бярозы, як каралевы. Там пушчы заблудзішся толькі па зорах, па сцежках зубрыных знойдзеш дарогу. У рэках сонных, у цёплых азёрах там ходзяць і сёння акунь ды стронга. Я з той краіны, дзе ў ранні жанчыны браць лён ідуць, як адна, хаўрусам. Глядзі ды любуйся, воч золак сіні, ды рэчкай з-пад хуст валасы беларусыя. А хлопцы там, сокалы, дзень у хлопцаў на зрубах звонкіх, на дрогкіх машынах. А вечар над ручкі вядуць да варотцаў пявучых сябровак сваіх з вечарынак. Я з той краіны, што ўвек беспрасветны, ясны прамень нарадзіла скарыну і песню для славы дала сусветнай Адаму Міцкевічу, роднаму сыну. З краіны, дзе каліноўскага слова лес віл ды кос на цараў здымала, дзе голасам чыстым у час суровы зваў з цемры люд свой Янка Купала. Я з той краіны, што мужна сустрэла браню прышэльцаў дні грозныя тыя, што ўся ад неба да неба гарэла, як свечка тысячаю хатыняў. Там месца нідзе не знаходзілі каты ад куль партызанскіх і ад гранатаў. Былі ў партызанах там дрэвы і хаты, была ў партызанах сама зямля там. Я з той краіны, што кранаў рукамі узнесла з руін гарады, як вясёлкі, што гуслямі новымі правадамі абвесіла ўсе бальшакі і прасёлкі. Разносяць па свеце краіны той славу, асілкі белазы, шырокі канвеер, краіны той голас высокі па праву, гучыць паміж роўных на ўсіх асамблеях. Я з той краіны, дзе ліпень купае, за Русю ноч у ставах птушыных, і дзе стагоддзі агнёў купалля чырванакрылых не патушылі, дзе песню новую да небакраю нясе маладосць па шляхах вясновых. І плешча мора вечна жывая, мая беларуская звонкая мова.